Вітаем вас у эфіры Беларусь-3, калейдаскоп культурных навін, вядомых імёнаў і памятных дат на календары 16 сакавіка, і мы пачынаем праграму з адметных падзей у культурным жыцці нашай краіны. Сёння на сцэне Віцебскага тэатра імя Якуба Коласа драматычная балада «Не пакідай мяне» па п'есе выбітнага беларускага драматурга Аляксея Дударава. Прэм'ера гэтага спектакля год таму была прымеркавана да 70-годдзя перамогі ў Вялікай Айчыннай вайне. Пастаноўка створана заслужаным дзеячам мастацтва ў нашай краіны Валерыем Анісенкам. Спектакль, які на афішах пазначаны як тэатральны урок для старшакласнікаў, стаў данінай памяці тым, хто за кошт уласнага жыцця дапамог наблізіць перамогу над фашызмам. А яшчэ гэты спектакль пра тое, наколькі вайна сваёй жорсткасцю і вычварэнствам увогуле супярэчыць чалавечай прыродзе. Літаратурнай асновай для пастаноўкі сталі вершы вядомага беларускага пісьменніка і паэта Геннадзя Бураўкіна. У працяг тэатральнай тэмы сёння апошні дзень трансляцыі ў Беларусі новай тэатральнай пастаноўкі лонданскага тэатра «Донмар». Услед за нашумелым «Кар'яланам» брытанскі тэатр прадставіў гледачам адноўлены спектакль «Небяспечныя сувязі». Яшчэ напрыканцы 18 стагоддзя знакаміты раман Шадерло де Лакло пра здрады, інтрыгі і злачынствы ў вышэйшым свеце Францыі выклікаў сапраўдны скандал. Праз 200 з лішкам гадоў тое ж адбылося і з тэатральнай пастаноўкай. Галоўныя героі спектаклю, двое французскіх арыстакратаў, вядуць бязлітасныя гульні чужымі сэрцамі. Запісныя інтрыганы на спрэчку знаходзяць сваіх ахвяр, знішчаюць іх рэпутацыю і ламаюць лёс. Паказ спектакля ў Беларусі стаў магчымы дзякуючы міжнароднаму праекту «Тэатр HD». І увага, на афішы ёсць адзнака 16+. Далей пра цікавую вясновую экспазіцыю. У музеі беларускага народнага мастацтва ў Раўбічах можна пазнаёміцца з унікальнымі экспанатамі з фондаў Нацыянальнага мастацкага музея. На выставе «Жаночы сусвет» прадстаўлены лепшыя ўзоры беларускага ткацтва. Вядома, што на працягу стагоддзяў ткацтва было не толькі жыццёва неабходным заняткам, але і значнай прасторай для творчасці. Звіваючы ніткі, жанчыны спявалі, дзяліліся сваімі думкамі і перадавалі жыццёвую мудрасць новым пакаленням. Таму самаробныя тканіны ўвабралі ў сябе ўсё багацце народнай культуры, яе самабытнасць і гармонію. Гэтай вясной музей беларускага народнага мастацтва ў Раўбічах запрашае наведвальнікаў пазнаёміцца з найлепшымі творамі майстрыц Брэсцкай вобласці і сваімі вачыма ўбачыць гарманічную прыгажосць традыцыйных беларускіх касцюмаў, ручнікоў і намітак. Многія з іх, дарэчы, раней ніколі не экспанаваліся. А зараз у праграме звернемся да партрэтнай галерэі знакамітых імяніннікаў і перш за ўсё павіншуем 70-гадовым юбілеем вядомага акцёра тэатра і кіно, мэтра купалаўскай сцэны, народнага артыста нашай краіны Мікалая Кірачэнку. Цікава, што ў дзяцінстве будучы майстар сцэны пра акцёрскую кар'еру не марыў. Граць у тэатральнай студыі ён стаў амаль выпадкова, а прафесійную кар'еру пачынаў на сцэне Брэсцкага абласнога драмтэатра. Роўна 45 гадоў таму Мікалай Кірачэнка прыйшоў у тэатр імя Янкі Купалы. І зараз без яго немагчыма ўявіць сабе практычна ўвесь асноўны рэпертуар Купалаўскага. Гледачам добра вядомыя і кінаролі Мікалая Кірачэнкі. У стужках у жніўні 44-га Анастасія Слуцкая, шчыт бацькаўшчыны. Прычым і ў тэатры, і ў кіно Мікалай Кірачэнка заўсёды быў і застаецца майстрам рознапланавых роляў, як трагічных, так і камічных. Акрамя таго, знакаміты артыст з'яўляецца яшчэ і выдатным педагогам. Ён перадае свой творчы досвед студэнтам Беларускай акадэміі мастацтваў. Сёння, каб павіншаваць выбітнага купалаўца адразу з некалькімі юбілеямі, мы запрасілі яго ў нашу гасцёўню. Сёння ў студыі праграмы «Калейдаскоп» мы рады вітаць народнага артыста Беларусі, знакамітага акцёра Купалаўскага тэатра Мікалая Кірачэнку. Николай Михайлович, коллектив программы «Калейдаскоп» рад первым вас поздравить с юбилеем 70-летним. Из вот этих 70 лет 47 отданы профессии. Насколько вам самим кажется успешным ваш творческий путь? Вопрос, конечно, интересный. Я, конечно, хочу сказать, да, очень плодотворно прожил эти годы, достиг многого, сыграно более 70 ролей только в театре. Я думаю, что есть такой судья, что ли, в виде зрителя, который, в общем-то, объективно оценивает тебя или нет, или да. В детстве вы же не помышляли о том, чтобы стать актером, а когда пришло осознание, что все-таки вы должны на сцене-то играть? Никогда даже не помышляла, не думала. Это произошло так спонтанно, я бы сказал. Просто я попал в такую театральную студию и как-то увлекся, так, можно сказать, попал в поток и по инерции так, и в двери театрального института БГТХИ тогда.
получил так мощно отказ. В общем, первого раза Не получилось, да? Ничего, все, полное разочарование. И все так, все. Ну, Переболел. ушел. Но надо сказать, что все думали, что я поступаю в БПИ. Мгм. А когда я поступил, был взрыв такой. Взрыв, все дома трагедия. Я всю жизнь благодарю своего учителя, потому что он тогда во мне разглядел, что его подкупило, как это он вдруг решился взять меня на курс. Ну, это Дмитрий Алексеевич Орлов, человек, которому я бесконечно благодарен. И всегда вспоминаю, вот сейчас даже общаясь со студентами, я всегда ссылаюсь. Я знаю, что если я что-то могу студентам передать, это тот багаж, который я накопил от общения со своим учителем. Это был великий артист и великий педагог. А я же знаю, что у вас еще одна памятная дата – 45 лет служения Купаловскому театру. Как вам удавалось на протяжении такого количества лет оставаться верным одному театру? Сейчас точно помню, 1 апреля 1971 года я в театре Купала. Все как-то складывалось очень сложно и даже не складывалось больше. Даже был момент идти. А потом как-то так вот что-то прорвалось и начало постепенно как-то становиться в норму. Что меня там, я даже сейчас не могу сказать. Но я всегда говорил, даже когда как-то немножко рулил этим театром, что это самый мощнейший театр в Беларуси. В нем сложилась такая атмосфера, не только человеческая, но и актерская. Я всегда чувствую, вот, когда даже, если приходится встречаться на каком-то другом поле, там кино или какое-нибудь мероприятие театральное, я всегда чувствую со своего гнезда коллег. Вот все нормально, вот такие, так сказать, да. Вот все равно, вот есть какой-то вот выработан, ну, как говорится, стиль, что ли, театральный. Они почему-то близко к телу, понимаете, и всегда чувствуешь вот единство какой-то школы. С женщиной могу развестись, а с этим театром развестись не могу. А скажите, вы переборчивый актер? Можете сказать, мне эта роль не подходит, я звезда, я не хочу ее играть? Никогда. Никогда. Это непрофессионально. Если сейчас режиссер, вот, который только начинает, скажет, мне нужно ваш типаж, чтобы вы так вот, ничего, у вас нет текста, вы вот так выйдете вот так и сюда пройдете. Я это сделаю. У тебя такая профессия. Ну вот, кстати, о профессионализме. Один из ваших коллег как-то сказал, вот можно иметь образование и быть вне профессии. То есть считаться актером – это не значит быть им. А что для вас вот в первую очередь значит быть в профессии? Мне кажется, что эта профессия требует огромной самоотверженности. Прежде всего. Потому что зрителя не волнует, как ты себя чувствуешь и что у тебя сегодня произошло. Иногда плохо себя чувствуешь и думаешь, ну так вот как-нибудь, так вот, ну потихонечку вот так вот до конца дойти. А потом выходишь на сцену и думаешь, вот этот зритель, он пришел сегодня, и завтра он не придет. Но он идет сказать, это вот это артисты Купаловского театра. Не доработал, да. И что он там мямлил мне. И ты понимаешь, что не имеешь права на это. Не имеешь права даже слабинку дать. Какую роль хотите себе пожелать в юбилей? Не скажу. Вот так вот. Да, конечно, как-то складывать ручки уже не хочется. Хочется что-то сделать, но вот пока не скажу. Спасибо, что пришли. Спасибо. Еще раз с юбилеем вас. А я нагадаю, што сёння калейдаскоп віншаваў з юбілеем народнага артыста Беларусі, лаўрэата спецыяльнай прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь, знакамітага акцёра Купалаўскага тэатра Мікалая Кірычэнку. Далей у праграме яшчэ адзін акцёрскі дзень нараджэння. 54 гады сёння спаўняецца заслужнаму артысту нашай краіны Аляксандру Цімошкіну. Увогуле, яго акцёрскі лёс мог і не скласціся. На праслухоўванні ў Беларускі тэатральна-мастацкі інстытут маладому Цімошкіну параілі шукаць для сябе іншую прафесію. І тады ён паступіў у Шчукінскае вучылішча ў Маскве. Дэбют акцёра адбыўся ў 81 годзе ў тэлевізійным фільме «Было ў бацькі 3 сына». А ў 85-м на экраны выйшаў
выйшаў савецка-нарвежскі прыгодніцкі фільм «І на камянях растуць дрэвы». За ролю Кукшы з гэтага фільма Александр Тимошкін атрымаў спецыяльны прыз на нарвежскім нацыянальным кінафестывалі. Ужо ў новым тысячагоддзі акцёр зняўся ў такіх вядомых стужках, як «Бальная сукенка», «Акупацыя містэрыі» і ў чэрвені 41-га. Таксама гледачы добра ведаюць самога Александра Тимошкіна па спектаклях тэатра студыі кінаакцёра, а яго голас па эфіры першага нацыянальнага тэлеканала. І ў працяг тэмы кінамастацтва свой 75-гадовы юбілей адзначае сёння мэтр італьянскага кінематографа Бернардо Берталуччы. Яго творчы шлях пачынаўся з літаратуры. У 20 гадоў Берталуччы ўжо быў вядомым паэтам. Крытыкі хвалілі яго кнігу вершаў «У пошуках загадкі». Але самога аўтара нечакана захапіла кіно. 3 гады ён быў асістэнтам знакамітага рэжысёра П'ера Паала Пазаліні, а ў 64-м зняў свой дэбютны фільм «Напярэдадні рэвалюцыі». Асаблівым поспехам у гледачоў у розныя гады карысталіся стужкі Берталуччы «Канфарміст», «Апошняя танга ў Парыжы» і кінаэпапея 20-е стагоддзя, а таксама «Маленькі Будда» і «Летуценнікі». А самым тытулаваным стаў фільм «Апошні імператар», які ўбачыў свет у 87-м годзе і атрымаў адразу 9 оскараў. У працяг праграмы звернемся да літаратуры. Сёння 132 гады з дня нараджэння Александра Бяляева, аднаго з першых рускамоўных пісьменнікаў-фантастаў. Ён нарадзіўся ў сям'і святара, сам скончыў духоўную семінарыю, але ісці па слядах бацькі не захацеў. Ён самастойна навучыўся граць на раялі і скрыпцы, зарабляў на жыццё маляваннем, засвойваў тэатральнае майстэрства, але адмовіўся ад прапановы самога Станіслаўскага увайсці ў трупу яго тэатра. Далей працаваў у крымінальным вышуку і стаў някепскім юрыстам, а ў вольны час займаўся літаратурай. У 20-е гады мінулага стагоддзя выйшлі ў свет раманы «Выспа загінулых караблёў» і «Чалавек-амфібія». А пазней Александр Бяляеў зацікавіўся чалавечай псіхікай і выдаў раманы «Галава прафесара Доуэля», «Уладар свету» і «Чалавек, які страціў твар». Таксама ў творчай скарбонцы знакамітага фантаста больш 20 аповесцяў, дзясяткі аповедаў і нават некалькі п'ес. Далей у калейдаскопе мы вернемся ў сучаснасці, накіруемся ў відэавандроўку, каб даведацца, што цікавага адбываецца зараз у культурным жыцці Гомельшчыны. У гомельскім палацава-паркавым ансамблі адкрылася выстава ізраільскага фотамастака Барыса Равіча пад назвай «Маімі вачыма». У экспазіцыі прадстаўлена каля 60 здымкаў. Асаблівую ўвагу арганізатары звяртаюць на фотасерыю «Лаўка». Раніцай, днём, вечарам камера фіксавала асобы, характары і прыкметы побыту. У цэлым выстава «Маімі вачыма» прапануе шмат сюжэтаў, звязаных з культурай, тэатрам і музыкай Ізраіля. У горадзе над Сожам сёлета рэалізуюцца культурна-асветніцкія праекты, якія дазваляюць моладзі знаёміцца з заслужанымі дзеячамі мастацтва нашай краіны. У цэнтральнай гарадской бібліятэцы імя Герцена адбылася сустрэча студэнтаў з галоўным дырыжорам гомельскага сімфанічнага аркестра Мурадам Асуілам. Ён адказаў на пытанні маладых людзей і падзяліўся з імі поспехамі і творчымі планамі свайго музычнага калектыву. Тым часам у абласной універсальнай бібліятэцы імя Леніна моладзь пазнаёмілася з заслужаным дзеячам мастацтва Рэспублікі Беларусь Робертам Ландарскім. Гомельскі жывапісец распавёў прысутным пра свой жыццёвы і творчы шлях. Юныя суразмоўцы атрымалі парады ад мастака, змаглі ўбачыць эскізы і гатовыя арыгіналы яго работ. Даведацца пра культуру пахаванняў старажытнага Егіпта, Паўднёвай Амерыкі і Кітая зараз можна на выставе «Муміі свету», якая адкрылася ў Гомелі. Экспазіцыю складаюць муміі старажытных цароў, знакамітых жрацоў, сярэднявечных манахаў. Тут можна пабываць у імправізаванай майстэрні бальзаміроўшчыка, паглядзець, што адбывалася з целамі ахвяр інквізіцыі, убачыць, як хавалі сваіх блізкіх неандертальцы. Прадстаўленыя экспанаты, дакладныя копіі, зробленыя з самых розных прыродных матэрыялаў санкт-пецярбургскімі і мінскімі майстрамі. У Гомельскім дзяржаўным універсітэце імя Францыска Скарыны адбыўся конкурс прыгажосці і грацыі «Міс ГДУ 2016». Удзел у ім прынялі 9 творчых, актыўных і мэтанакіраваных студэнтак з розных факультэтаў. Сваю прыгажосць і грацыю яны дэманстравалі ў дэфіле, розум і таленты праз інтэлектуальны і творчы конкурсы. Па выніках усіх выпрабаванняў карону пераможцы і ганаровы тытул «Міс ГДУ 2016» атрымала студэнтка эканамічнага факультэта Ксенія Елисеева.
І напрыканцы праграмы узгадаем музычную імпрэзу, якую проста немагчыма абысці увагай. Заўтра ў Мінску грандыёзны канцэрт скандынаўскіх рокераў з гурта «Аха» у межах новага міжнароднага турне. У 2010-м сусветна вядомы нарвежскі гурт абвясціў пра канчатковы распад і, здавалася, назаўжды развітаўся са сваімі прыхільнікамі. Іх апошні гастрольны тур так і зваўся «Развітанне на высокай ноце». І вось нечакана для ўсіх у мінулым годзе славутыя нарвежцы Мортен, Пол і Магны паведамілі, што зноў збяруцца разам, каб адыграць канцэрт на юбілейным 30-м фестывалі «Rock in Rio». І тут жа гурт накіраваўся ў грандыёзнае міжнароднае турне з новым альбомам «Cast in Steel», які стаў юбілейным, 10-м у біяграфіі гурта. І гэта ўсё, што мы паспелі падрыхтаваць для вас сёння. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.